Вітаю, гэта Тимофей і 62-гі выпуск падкаста праз космас з аглядам навін. У гэтым выпуску пра захапляльны палёт Starship, пра далейшую працу тэлескопа Хаббл, пра доўгачаканы запуск Старлайнера, пра кітайскі зонд, які сабраў узоры з адваротнага боку месяца і ўжо вязе іх на зямлю, ды іншым. Зорны карабель SpaceX атрымаў высокія адзнакі ў сваім чацвёртым лётным выпрабаванні, дасягнуўшы значнага прагрэсу ў распрацоўцы сістэмы запуску, перад якой стаіць задача даставіць астранаўтаў NASA на месяц ужо да 2026 году, калі ўсё пойдзе па плане, які, на жаль, ужо быў зменены. Гэты чацвёрты палёт меў дзве асноўныя мэты: спусціць ракету-носьбіт першай прыступкі Starship, вядомую як Super Heavy, для мяккага прываднення ў Мексіканскім заліве і дамагчыся кантраляванага ўваходу ў атмасферу верхняй прыступкі вышынёй 50 метраў пад назвай Starship. І ракета-носьбіт Super Heavy і Starship здзейснілі пасадку на ваду, выклікаўшы ў гледачоў у цэнтры кіравання палётамі SpaceX на зорнай базе вар'яцкія апладысменты. Але пойдзем па парадку. Ракета-носьбіт Super Heavy стартавала з комплексу Starbase SpaceX у паўднёвым Тэхасе ў 17:50 па мясцовым часе і паднялася ў неба з пылаючымі 32 з 33 рухавікоў Raptor, якія працуюць на метане. Super Heavy лічыцца самай магутнай у свеце ракетай-носьбітам з цягай у 76 меганьютанаў на старце. Праз некалькі хвілін пасля запуску верхняя прыступка ракеты, вядомая як Starship, аддзялілася ад першай прыступкі, запусціўшы уласны камплект 6 рухавікоў Raptor. Тым часам Super Heavy здзейсніў кантраляванае прывадненне ў Мексіканскім заліве. Па словах SpaceX, калі Super Heavy рабіў прывадненне з 13 рухавікоў, спрацавалі толькі 12, але ракета-носьбіт усё ж здзейсніла мяккую пасадку. Мяккае прывадненне адзначыла новае дасягненне Starship. Падчас трэціх лётных выпрабаванняў, якія адбыліся ў сакавіку, толькі некалькі рухавікоў Super Heavy змаглі зноў загарэцца для рашаючага прызямлення. Цяга была менш за неабходную і кантакт з паскаральнікаў быў страчаны на вышыні прыкладна 462 метра над Мексіканскім залівам. Урэшце рэшт, SpaceX плануе прымусіць ракету-носьбіт Super Heavy вярнуцца на сваю базу пасля выканання сваёй працы. Але вернемся к палёту. Верхняя прыступка дасягнула арбітальнай вышыні, якая превышае 200 кіламетраў, але выхад на поўную арбіту не ўваходзіў у планы палёту. Замест гэтага SpaceX імкнулася прымусіць карабель здзейсніць мяккае прывадненне ў Індыйскім акіяне. На відэо, якое транслявалася праз спадарожнікавую сістэму SpaceX Starlink, было бачна, як ахоўная абалонка ракеты свеціцца ад спякотнага ўваходу ў атмасферу, а падпаленыя абломкі адарваліся ад аднаго з крылаў кіравання Starship, пашкодзіўшы аб'ектыў камеры. Тым не менш, камера вярталася, нягледзячы на некалькі знікненняў сігналу, кожны раз даказваючы, што зеркалёт усё яшчэ жывы. Па словах SpaceX, пры прызямленні карабель перавярнуўся, як і планавалася, і выканаў прывадненне. Гэта стала яшчэ адным дасягненнем у параўнанні з трэцім выпрабавальным палётам, калі Starship выбухнуў падчас спуску ў акіян. Нягледзячы на страту шматлікіх плітак і пашкоджанне закрылка, зеркалёт здолеў здзейсніць мяккую пасадку ў акіяне. Касмічны карабель Starship пакрыты прыкладна 18 000 лёгкімі керамічнымі шасцікутнымі пліткамі, якія прызначаны для абароны карабля падчас уваходу ў атмасферу. Нагадаю, што спецыяльная версія Starship павінна служыць месяцовым пасадачным модулем для місіі Artemis-3, што стане першай місіяй на паверхню месяцам з экіпажа пасля Апалона-17, які адбыўся ў 1972 годзе. Цяпер гэта місія запланавана на 2026 год, але тэрміны часткова залежаць ад таго, калі сістэма Starship будзе гатова.
Беспілотныя лётныя выпрабаванні SpaceX праходзяць паэтапна, каб прывесці Starship у форму для шырокага спектру місій, уключаючы разгортванне сотняў спадарожнікаў Starlink, пералёты паміж касмадромамі на зямлі і пілатуемымі адысеямі да месяца, Марса і не толькі. Ракеты Starship не носяць карыснай нагрузкі для гэтых ранніх выпрабаванняў. SpaceX кажа, што дадзеныя на дадзены момант гэта іх карысная нагрузка. Але па меры рэалізацыі праграмы дыяпазон лётных выпрабаванняў будзе пашыраны. Ён будзе ўключаць шматарбітальныя аперацыі, разгортванне карыснай нагрузкі і дакладнае прызямленне на пасадачныя пляцоўкі. Перад чацвёртым выпрабаваннем SpaceX і Федэральнае ўпраўленне грамадзянскай авіяцыі распрацавалі пагадненне, якое, як чакаецца, спросціць працэс рэгулявання будучых палётаў Starship. Але калі вы прапусцілі гэты старт, то не хвалюйцеся. У найбліжэйшай будучыні, верагодна, будзе яшчэ шмат запускаў Starship. Заснавальнік і генеральны дырэктар SpaceX Ілон Маск заявіў, што кампанія мае намер здзейсніць 6 выпрабавальных палётаў мегаракеты ў 2024 годзе, што прывядзе да яшчэ 4 запускаў у бліжэйшыя 6 месяцаў. Але зразумела, што гэта недакладна. Вядома, тэрміны не поўнасцю залежаць ад SpaceX. Так, напрыклад, федэральнае кіраванне грамадзянскай авіяцыі мае права голасу ў гэтай справе. Але дакладна SpaceX ужо рыхтуюцца да маючых адбыцца запускаў Starship. Тэлескоп Хаббл працягне працаваць з адным гіраскопам. 34 гады вялікі тэрмін для тэлескопа. Тым не менш, менавіта столькі часу працуе ветэран флота касмічных тэлескопаў NASA. Варта прызнаць, што ў эпоху касмічных шатлаў Хаббл удзельнічаў у некалькіх рамонтных місіях. Тым не менш, сістэма парыць у пустаце і робіць некаторыя з самых захапляльных здымкаў з 24 красавіка 1990 года. Але зараз час, здаецца, нарэшце даганяе яго, паколькі NASA плануе абмежаваць некаторыя са сваіх аперацый, каб гарантаваць яго наступнае жыццё. І гэтыя абмежаванні пачнуцца з гіраскопаў. У Хаббла ёсць 6 гіраскопаў, якія дапамагаюць яму арыентавацца і гарантуюць, што ён застанецца арыентаваным у правільным кірунку, пакуль ён робіць знакамітыя дэталёвыя здымкі з надзвычай доўгай вытрымкай. 6 устаноўленых цяпер гіраскопаў замянілі 6 старых падчас апошняй місіі шатла па абслугоўванню Хаббла ў 2009 годзе. Будучы адным з нямногіх кампанентаў Хаббла, якія рухаюцца, тэрмін іх службы складае 15 гадоў. Пры гэтым не ўсе з іх праіснавалі так доўга. Да 24 траўня функцыянавалі толькі 3, а астатнія 3 ў нейкі момант выйшлі са строю за апошнія 15 гадоў. Але 24 траўня тэлескоп быў пераведзены ў бяспечны рэжым яшчэ адным гіраскопам, які выйшаў са строю. Гэта не першы раз, калі ўзнікае такая канкрэтная праблема. Папярэднія памылкі, выкліканыя тым жа гіраскопам, прымушалі Хаббл некалькі разоў пераходзіць у бяспечны рэжым за апошнія некалькі месяцаў. Прадстаўнікі NASA аб'явілі 4 чэрвеня, што няспраўнае абсталяванне, на жаль, не можа быць адрамантавана. У выніку чаго у Хаббла засталіся толькі 2 функцыянуючыя гіраскопа з 6. Таму агенцтва перавядзе тэлескоп у рэжым аднаго гіраскопа, пакінуўшы іншы працаздольны ў рэзерве для будучага выкарыстання. Для захопу мэт спатрэбіцца больш часу, што не дзіўна, улічваючы ўзрост тэлескопа. Ён таксама не зможа адсочваць аб'екты, якія рухаюцца і якія знаходзяцца бліжэй да Марса, напрыклад, выпадковыя каметы або астэроіды. Як правіла, гэтыя тыпы аб'ектаў у любым выпадку не былі ў цэнтры ўвагі назірання Хаббла. Хоць Хабблу сапраўды давядзецца запавольвацца, яго каманда падтрымкі мяркуе, што ён зможа працягнуць працу ў гэтым новым рэжыме прынамсі да канца гэтага дзесяцігоддзя. На шчасце, ён больше не самотны ў сваёй ролі працоўнага касмічнага тэлескопа. Касмічны тэлескоп Джеймса Веба далёка перасягнуў свае назіральныя магчымасці. Рымскі тэлескоп Нэнсі Грэйс, запуск якога запланаваны на 2027 год, забяспечыць дадатковыя функцыянальныя магчымасці, каб кампенсаваць запавольванне тэмпаў Хаббла. NASA нядаўна адхіліла план мільярдэра Джарэда Ісакмана па абслугоўванню Хаббла ў рамках серыі місій капсулы Драган.
Але нават без дадатковай дапамогі зямлі будзем спадзявацца, што ў Хабла будзе доўгае і плённае жыццё наперадзе, калі ён працягне сваю навуковую дзейнасць у сярэдзіне чэрвеня. Старлайнер нарэшце запусціўся, даставіўшы на арбіту 2 астранаўтаў. Усё ж такі пасля шматлікіх затрымак і 2 няўдалых спроб запуску Boeing Starliner з экіпажам паспяхова стартаваў з касмічнага стартавага комплексу 41 на станцыі касмічных сіл на мысе Канаверал, Фларыда ў 10:52 па ўсходнім часе на ракеце ULA Atlas 5. У капсуле знаходзіліся 2 астранаўты НАСА, гэта Бары Уілмар, камандзір, і Суніта Уільямс, пілот. Чаму кажу знаходзіліся? Таму што Старлайнер ужо дасягнуў міжнароднай касмічнай станцыі 6 чэрвеня, устанавіўшы кантакт з арбітальнай лабараторыяй у 17 гадзін 34 хвіліны па Грынвічы, калі дуэт пралятаў над паўднёвай часткай Індыйскага акіяна. Гэта адбылося крыху пазней, чым планавалася першапачаткова. Старлайнер прапусціў свой першы шанец на стыкоўку ў 16:15 па Грынвічы пасля таго, як 5 з яго 28 рухавікоў кіравання выйшлі са строю. Але каманда місіі вярнула да працы 4 з гэтых пашкоджаных рухавікоў, і Старлайнеру было дазволена наблізіцца да МКС у наступным акне. Прыкладна праз 2 гадзіны пасля стыкоўкі з МКС Бары і Суніта адкрылі люк Старлайнер і ўвайшлі на міжнародную касмічную станцыю, дзе іх цёпла віталі 7 чальцоў цяперашняга экіпажу 71-й экспедыцыі станцыі. Калі выказаць здагадку, што ўсё пойдзе па плане, гэтая місія фактычна праверыць Старлайнер у рамках праграмы камерцыйных экіпажаў НАСА. Затым мы можам чакаць, што ён будзе рэгулярна дастаўляць грузы і экіпаж на МКС разам з касмічным караблём SpaceX Crew Dragon. Гэтая місія з'яўляецца другім палётам Старлайнер да МКС і трэцім лётным выпрабаваннем у цэлым. Падчас першага выпрабавальнага палёту, які адбыўся яшчэ ў снежні 2019 года, Старлайнер паспяхова стартаваў, але не здолеў дабрацца да МКС. Пасля выканання 61 карэкціруючага дзеяння, рэкамендаванага НАСА, 22 траўня 2022 года была зроблена яшчэ адна спроба. Хоць 2 рухавіка касмічнага карабля выйшлі са строю падчас палёту, касмічнаму караблю ўсё ж такі удалося дасягнуць МКС і даставіць 227 кілаграмаў грузу. Пасля амаль 2 гадоў затрымак 1 чэрвеня была зроблена яшчэ адна спроба, але запуск быў перапынены за 3 хвіліны 50 секунд да старту з-за няйспраўнай сістэмы сілкавання. Але ў трэці раз усё пайшло па плане, акрамя праблем пры стыкоўкі з МКС. У бліжэйшы час чакаецца, што неўзабаве НАСА дасць больш інфармацыі аб праблемах са Старлайнерам і сур'ёзнасці выяўленых уцечак. Падчас прамой трансляцыі інжынеры аэракасмічнай адміністрацыі запэўнілі, што карабель бяспечны і стабільны. Кітайскі зонд сабраў узоры з месяца і вязе іх на зямлю. На момант запісу падкаста узоры са зваротнага боку месяца, атрыманыя зонтам Чанэ-6, ужо паступілі ў модуль вяртання на зямлю на месяцовай арбіце. Але аб усім па парадку. Чанэ-6 быў запушчаны 3 траўня і прызямліўся ў раёне паўднёвага полюса басейна Эйткен 2 чэрвеня. На дадзены момант Кітай з'яўляецца адзінай краінай, якая паспяхова здзейсніла мяккую пасадку на адваротным баку месяца. Выкарыстоўваючы бур і рабатызаваную руку, пасадачны модуль сабраў з месца прызямлення да 2 кілаграмаў камянёў і глебы. Тым часам на паверхню выкаціўся міні-усюдыход, які зрабіў здымкі, азіраючыся на пасадачны модуль. Нацыянальнае касмічнае ўпраўленне Кітая паведаміла, што навуковыя дадзеныя былі сабраны з выкарыстаннем спектрометра мінералаў, аналізатара іёнаў, дэтэктара радону і дэтэктара месяцовай структуры. Дадзеныя і тэлеметрыя былі перададзены назад на зямлю праз кітайскі спадарожнік-рэтранслятар.
Пасля завяршэння збору ўзораў пяцізоркавы чырвоны сцяг, які нёс пасадачны модуль Чанэ-6, быў паспяхова разгорнуты на адваротным баку месяца. Гэта першы выпадак, калі Кітай самастойна і дынамічна выставіў нацыянальны сцяг на адваротным баку месяца, паведаміла касмічнае ўпраўленне Кітая. Пад'ёмны модуль Чанэ-6 стартаваў у 7:38 раніцы 4 чэрвеня па пекінскім часе і запусціў свой рухавік прыкладна на 6 хвілін, каб дасягнуць месяцовай арбіты, дзе яго чакаў арбітальны апарат. Пры збліжэнні і стыкоўцы двух касмічных караблёў выкарыстоўваўся метад поціску рукі і моцнага ўтрымання, які заняў каля 21 секунды. Усяго 1 секунда спатрэбілася для захопу, 10 секунд для карэкціроўкі выраўноўвання двух касмічных караблёў, а апошнія 10 секунд для стыкоўкі. Пасля завяршэння перадачы ўзораў, модуль, які прынёс гэтыя ўзоры, быў аддзелены ад арбітальнага апарата. А арбітальны апарат і капсула з узорамі прыцягнулі аблёт месяца, чакаючы падыходзячага моманту для вяртання з месяца на зямлю. План палёту адпавядае мадэлі, якая была распрацавана ў 2020 годзе, калі папярэдняя місія Чанэ-5 даставіла ўзоры са звернутага да зямлі боку месяца. Арбітальны апарат з узорамі будзе чакаць на арбіце месяца каля 14 дзён, пасля чаго ён пачне манёвр да зямлі. Выйшаўшы на арбіту зямлі, арбітальны апарат Чанэ-6 зможа адправіць кантэйнер з узорамі, які, як чакаецца, вернецца на зямлю на парашуце ўжо 25 чэрвеня. Ёсць надзея, што вывучэнне гэтых узораў дапаможа навукоўцам разгадаць даўнія здагадкі паўшар'я месяца, якое схавана ад нас і звернута ў космас. Гэта будзе ўключаць у сябе патэнцыйны адказ на пытанне, чаму блізкі бок месяца складаецца з велізарных і цёмных старажытных струменяў базальтавай лавы, званымі месяцовымі морамі, у той час як гэтыя моры адсутнічаюць на адваротным баку месяца. Ну і калі мы закранулі тэму месяцовых апаратаў, то ў мяне для вас ёсць дрэнная навіна. Пасадачны апарат Слім на месяцы не адказвае. Японскае касмічнае агенцтва спрабуе аднавіць сувязь. Японія паспяхова ажыццявіла пасадку свайго касмічнага апарата Слім на паверхню 20 студзеня. Гэтая падзея зрабіла Японію 5-й краінай, якая дасягнула месяца пасля ЗША, Савецкага Саюза, Еўрапейскага касмічнага агенцтва і Кітая. Зрэшты, апарат спасцігла некалькі няўдач. Перакульвання пасля пасадкі, цяжкасці з электрасілкаваннем падчас першай месячнай ночы і іншыя няспраўнасці. Да гэтага моманту Японія праводзіла паспяховыя штомесячныя праверкі пасадачнага модуля ў лютым, сакавіку і красавіку. Зонту ўдалося перажыць шакавальныя падзеі, а гэта 3 халодныя месяцовыя ночы. Звычайна касмічны карабель не можа перажыць нават адзін з гэтых двухтыднёвых перыядаў халоднай ізаляцыі. Тым не менш, касмічнае агенцтва плануе зноў паспрабаваць звязацца са Слімам у наступным месяцы, калі сонца вернецца да месца пасадкі ў надзеі, што пасадачны модуль перезагрузіцца з дастатковай колькасцю сонечнай энергіі. Але выглядае так, што халодная месяцовая ноч, магчыма, канчаткова паглынула японскі месяцовы карабель. І гэта ўсе навіны, пра якія я хацеў распавесці вам у выпуску. Цяпер пагаворым аб падзеях будучых 2 тыдняў. Нас чакае сапраўднае лета. У паўночным паўшар'і летняе сонцастаянне настане 20 чэрвеня. Летняе сонцастаянне азначае першы дзень лета з астранамічнага пункту гледжання. У гэты дзень мы назіраем самы доўгі дзень і самую кароткую ноч. Чаму ж гэта адбываецца? Уявіце сябе зямлю, якая рухаецца вакол сонца ў космасе. Як мы ведаем, наша планета звяртаецца вакол сонца і ў дадатак да таго круціцца вакол уласнай восі, прамой лініі, якая праходзіць праз зямлю ад паўночнага да паўднёвага полюсу. Гэта вось не перпендыкулярна плоскасці арбіты зямлі, а нахіленая прыкладна на 23,5 градуса.
Менавіта таму на працягу года паўночны і паўднёвыя полюсы нахіляюцца да сонца пад рознымі кутамі. Момант, калі адно з паўшар'яў зямлі дасягае максімальнага нахілу да сонца, называецца летнім сонцастаяннем у гэтым паўшар'і. У гэты дзень яно атрымлівае найбольшую колькасць сонечнага святла, а мы назіраем самы доўгі дзень за год. У паўднёвым паўшар'і поры года супрацьлеглыя. Там лета пачынаецца 21 снежня. Дарэчы, менавіта таму астраномы аддаюць перавагу казаць чэрвеньскае ці снежаньскае сонцастаянне, каб пазбегнуць блытаніны. Усе планеты сонечнай сістэмы маюць сезоны, таму што вось кручэння ў кожнай з іх нахіленае. Толькі ў Меркурыя гэты нахіл настолькі малы, што мы нават не можам вызначыць, калі заканчваецца адзін сезон і пачынаецца наступны. Давайте паглядзім, як доўга доўжыцца лета на іншых планетах. Калі б вы паехалі на летнія вакацыі на Венеру, то там летні сезон доўжыцца 55-58 дзён. На Марсе гэта 7 месяцаў, а на Юпітэры 3 гады. Сатурн мае каля 7 гадоў лета. На Уране лета доўжыцца 21 год. Ну і самы доўгі летні адпачынак у вас будзе на Нептуне. Лета на Нептуне складае больш за 40 гадоў. А праз 2 дні пасля сонцастаяння нас чакае клубнічная або трускаўковая поўня, якая настане ў суботу 22 чэрвеня. Клубнічная поўня – гэта адна з традыцыйных назваў чэрвеньскай поўні, якая выкарыстоўваецца карэннымі амерыканцамі. Для іх чэрвень быў сезонам збору трускаўкі. Такім чынам, назва звязана не са знешнім выглядам месяца, а адлюстроўвае асаблівасці гэтага месяца. Калі вы паглядзіце на назвы іншых поўняў, то ўбачыце, што яны таксама звязаны з прыроднымі характарыстыкамі пэўнага месяца. Хоць часцей за ўсё поўны месяц у чэрвені завуць трускаўковым або клубнічным, у Еўропе яго звалі ружовым. Можа быць, таму што ў гэты час расквіталі ружы, а можа быць, таму што ў чэрвені поўны месяц часам набывае ружовае адценне. Гэта адбываецца таму, што ў чэрвені ў паўночным паўшар'і поўня ўзыходзіць вельмі нізка над гарызонтам. З-за тоўстага пласта паветра на гарызонце яна будзе мець жаўтаватае або аранжавае адценне. Акрамя таго, паколькі месяц паднімецца не вельмі высока, зойдзе ён значна раней і большую частку ночы не будзе бачны. Супрацоўнікі НАСА таксама прыдумалі сваю назву для чэрвеньскай поўні. Яны назвалі яе месяц LRO у гонар аўтаматычнай міжпланетнай станцыі Lunar Reconnaissance Orbiter, запущенай у чэрвені 2009 года. Дзякуй, што даслухалі да канца. Велізарны дзякуй маім патронам. Усяго за кубак кавы ў месяц вы таксама можаце далучыцца і падтрымаць беларускі кантэнт на касмічную тэму. Я збіраюся абнавіць мой мікрафон на больш якасны, каб падкаст стаў яшчэ лепшым. Таму ваша фінансавая падтрымка вельмі важная для мяне. Далучайцеся да сацыяльных сетак падкаста, стаўце лайкі і раскажыце пра падкаст вашым сябрам. Дзякуй, пачуемся праз 2 тыдні.